Грицук Валерий Иванович. Я был депутатом Першамайского районного совета города Минска, был старший науковый сотрудник Национальной академии наук, оборонца прав человека, активный сябр Белорусского народного фронта, 10 годов активный удельник конференции АБСЕ, стваральник шерегу громадских организаций. Супроць меня была узбуджена кримінальна справа, крадеж, особливо секретних документів. Зрозуміло, що я нічого не крав, але така справа супроць мене була зроблена, тому що всі інші можливості ніяк покарати мене, примусити мене мовчати і спинити свою діяльність були немогчимі. У 2001 році почалась виборча кампанія президентська. Я взял вельми активный удел в этой кампании по створению инициативных групп для оппозиционного кандидата Семена Домаша по всей Беларуси, подкреслюю. А так само был аналитиком в штабе так само оппозиционного кандидата Гончарика. Больше того, я был назиральником подчас дня голосования на участковой комиссии и на комиссии всего района, Першамайского района города Минска. На участковой комиссии я не дозволил сфальшивать выники голосования, так само я не дозволил сфальшивать выники голосования по всему Першамайскому району. Так отрымалось, что я своей депутатской деятельностью имел авторитет среди начальства, и тому, когда я заявил, что те данные, які не пропонують про протокол, это фальшивые, то відповідно, вони і не записали. Я хотів протягнути діяльність у межах програми «Адукація по правам чоловіка». У зв'язку з цим я і приїхав у Польщу. І ось, коли я вже знаходився у Варшаві, я потелефонував домой. Мать мені сказала, що тут тебе чекає міліція. У мене питання, що мені робити? Я вирішив звернутися до Організації Об'єднаних Націй. Після розмови з представником мне было сказано, что у вас вельми добрые документы, как отримать статус утекача, але мы вам допомогти у Беларуси провести справедливый суд не зможем, потому что я вельми хотел вернуться в Беларусь, але я хотел справедливого суда. Под конец 2002 года было принято негативное решение отмовить мне у статусу утекача. Было вельми шматно чисто таких юридичных помилок у принятия решения. И в вынику у красовику 2004 года, як кажуть, адміністративну процедуру я пройшов. Але я підкреслюю, що всі обґрунтування першої інстанції, а в третій так само і другої інстанції були абсолютно супротизаконні, нелогічні і абсурдні. Наприклад, головне, щоб довго не говорити, меня обвинуватели в том, что я не хочу вернуться в Беларусь по той причине, что я не заплатил податки Республики Беларусь. Я нагадаю, что я працював старшим науковим супрацовником в Національній академії наук. Державна посада, я кажу, на державному підприємстві, і податки всі автоматично забираються. Такого в принципе быть не могло. Додатковых доходов у меня не было, тому это абсолютно абсурдно. И больше того, с пункта зрения польского закона, это уже порушение криминального кодекса. С 2004 года я спробую домогтись, скажем так, и справедливости, и правды у польских судах и прокуратуре, подкреслю, и прокуратуре. Мне не дозволили познайомитися з документами, які є в моїй справі. Відповідно, я подав у суд. І ось суд по різним причинам, формальним різним зачепкам, він відмовляв мені ввогуле розглядати мою заяву і відмовляли з 2004 року до 2009 року. Тому мій статус був вельми непевний. Коли по-простому, то можна сказати, нелегальний, коли з пункту глядання закону, то такий наполовину легальний. На конференції ОБСЄ я прямим текстом сказав, що чому польські урядовці на білоруській мові так ненавидять білорусів. Тому що білоруси ніколи не забивали поляків
а палякі забівалі беларусаў, палілі цэлыя беларускія вёскі, стварылі канцэнтрацыйны лагер в Картуз-Берёзе для актыўных, падкрэслю, беларусаў. Чаму так? Вось гэтае пытанне задаў на канферэнцыі АБС, дзе прысутнічаюць дэлегацыі 54 краін. На вялікі жаль, ад польскай дэлегацыі я не атрымаў адказу. І я лічу, што гэта гістарычны польскі шавінізм адносна актыўных беларусаў. Хто мае рацыю? Я маю рацыю з маімі фактамі і дакументамі, ці гэты урядовец, які парушыў польскае права, в тым ліку і крымінальны кодекс, хай суд разгледзіць. Вось пасля суда тады адпаведна я буду прымаць рашэнне, што рабіць. Гісторыя это не проста, як кажуць, пералічэнне нейкіх фактаў, падзей. Гісторыя, найперш за ўсё, гэта урок для ўсіх нас. Для таго, каб не паўтараць памылкі, якія былі зроблены раней. Вось мы ведаем, быў сталінізм. Таксама гаварылі, а што мы можам зрабіць? У выніку агаворывалі адзін аднаго, і мільёны па гэтым агаворам былі в канцлагерах. Але ж былі такія, якія не агаворывалі, не пісалі эти фальшывыя даносы і, як кажу, стаялі до конца. Таму рэцэпт вельмі просты. Не, як кажу, схіляцца перед гэтым рэжымам, супраціўляцца так, будзе цяжка, але калі, падкрэслю, калі ёсць сумленне, кідаць працу на гэтага дыктатара, прычым уже, можна сказаць, крававого дыктатара, і калі пабачыць, што адзін, другі, трэці урядоўцы адмаўляюцца ад пасад, то гэты працэс будзе як лавіна. Тым больш у сённяшняй сітуацыі, калі эканамічная сітуацыя показала, што райскі рэжым Лукашенка скончыўся. Я як змагаўся, так і буду змагацца. Разумееце, вельмі часта говораць, вось, он такі дрэнны, воля адносна некого чалавека. Ну, па-першае, давайте паглядзім кожны сам на сябе. І задаць вельмі простае пытанне. Вельмі простае пытанне. Што я зрабіў для таго, каб скінуць дыктатуру Александра Лукашенка? Это першае. А па-другое, ну что такое оппозиция? Оппозиция – это люди. А люди, якія жывуць у Беларусі. І таму я раблю вельмі простую выснову. Які народ, такая і оппозиция. Як можна ад людзей, насельнікі Беларусі, якія хацелі і жылі, як кажуць, на халяву, хочуць жыць з дапамогай метада мы неяк выкруцімся, патрабаваць ад усей, падкрэслю, апозіцыі, ну, што все они будут такими чистенькими, такими анёльчиками, все они будут змагацца менавіта для таго, каб усім астатнім насельнікам Беларусі жылося добра. Ну, гэта, мне здаецца, проста смешна. Моя рада вельмі простая. Перш за ўсё павінна быць сумленне. Па-другое, вельмі добра зразумець вельмі простыя словы. Салідарнасць і самаахвярнасць. Калі не будзе салідарнасці, гэта значыць дапамогі тым людзям, якія рэальна, падкрэслю, змагаюцца з дыктатурай Лукашенка, то мы не пераможам. Мы, дэмакраты, мы не пераможам. Па-другое, павінны быць самаахвярныя змагары, людзі, якія сапраўды паставілі мэтай жыцця, змагання за дэмакратычную, незалежную, суверенную і багатую Беларусь. І па-трэцяе, я хочу сказаць, што лепш зрабіць мала, чым нічога. Напрыклад, не можаш ты там удзельнічаць в пікетах, дэманстрацыях. Ну, самае простае, дай грошы таму апазіцыянеру, якому ты давяряеш. Дапамажы ягонай сям'е, нават, скажем так, не ведаю, адрамантаваць дом там ці кватэру. Элементарна. Напішы ліст у установу у рамках закона, што парушаюцца правы беларускай мовы. Падкрэслю, у рамках, у межах закона. Напішы ліст у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый аб тым, што Александр Лукашенко не мае права быць прэзідэнтам. Падкрэслю, это ў межах беларускага заканадаўства, у межах міжнароднага права. Рэцэпт вельмі просты. Зрабі
хоць малую справу, але зрабі гэтую справу.